Авангард ніжэй за нуль. Так называецца галерэя Жофруа де Бера, 31-гадовага жыхара Антверпену. Вялікія, прызначаныя для захоўвання дзесяткаў кілаграмаў піцы, морквы ды іншых прадуктаў харчавання лядоўні, незвычайны мастак напоўніў нечым іншым. Магчыма, нехта не адразу зразумее гэтае мастацтва, але ён ці яна можа спачатку набыць адзін з твораў і проста пакласці яго ў лядоўню. Потым, хто ведае, паразумнее і саспее для правільнага спажывання. Для тых, хто не жадае чакаць выспявання мастацтва і хоча спажыць яго ўжо цяпер, мастак падрыхтаваў сюрпрыз. У галерэі працуе тэлефонная служба дастаўкі авангарду. Некаторыя кліенты прыходзяць самі. Ну дык гэта ж авангард усё. Авангард гэта тое, што даслоўна ідзе наперадзе, а значыцца, не ўсімі ўспрымаецца захапленнем. Але ж гэта толькі сёння. Хто скажа, што будзе заўтра? Гляджу на рэкламку вось і разважаю. Ідэя гэткая цікавая, незвычайная. Сапраўды файна пакласці мастацтва ў лядоўню. Усяго ў царстве лёду Жофруа де Бера захоўваецца некалькі соцень працаў, больш як 40 мастакоў, майстроў авангарду. І тут не толькі гэтая жахлівая галава. cd'tjes met muziek daarop, dat die veel beter werken nadat ze ontdooid zijn. CD-дыскі таксама з музыкай, якая сёння магчыма не даспадобы, але ў будучыні пасля размарозкі можа будзе зусім па-іншаму ўспрымацца. А таксама замарожаныя кніжкі, скульптуры, неацэненыя ў нашы дні мастацтва. Нават нейкая апаратура ці батарэйкі, якія лепш працуюць і выглядаюць пасля замарозкі. Die bewaart blijkbaar ook beter als ze koud bewaard wordt. Нядрэнна выглядае і сам аўтар. Відаць, для ягонага халоднага бізнесу насталі сапраўды гарачыя дзенькі. Алесь Сіліч, Аб'ектыў, Бельгія.